Паслухайце, я 2 дні шукаў абвяржэнне гэтай навіне і не знайшоў. І што атрымліваецца? У Беларусі сапраўды заробкі пачалі выдаваць гаўном? 1,5 тонны гною на аднаго працаўніка прапаноўваюць выдаваць некаторыя аграпрадпрыемствы Віцебшчыны. Пры гэтым атрымаць гаўно пашанцуе не кожнаму, а толькі тым, хто не мае парушэнняў працоўнай і вытворчай дысцыпліны, то бок самым працавітым, самым спраўным. Ну і вішенька на гэтым, прабачце, торце. Пагрузка і дастаўка гаўна за ўласны кошт працаўніка. Гэта дакладна не фейк? Як той казаў, якія ўлады, гэткія і заробкі. Паводле ўзроўню сярэдніх заробкаў у свеце Беларусь заняла 101 месца са 160 краінаў паводле рэйтынгу Міжнароднай арганізацыі працы. Пры гэтым у нас самы малы мінімальны заробак у Еўропе, а сёлета чакаецца, што будзе і самы малы сярэдні заробак. І мы афіцыйна станем самай беднай краінай Еўропы. Але і гэтыя вартыя жалю капейкі растаюць як снег. Нават афіцыйная статыстыка фіксуе падзенне рэальных заробкаў. Пры гэтым з усей краіны прыходзяць паведамленні з прадпрыемстваў, дзе працаўнікоў змушаюць пераходзіць на няпоўны працоўны тыдзень. Адпаведна, іх заробкі скарачаюцца яшчэ больш. Усё часцейшыя паведамленні пра затрымліванне заробкаў. Забудзьце пра па 500. У многіх рэгіёнах ужо даўно жывуць літаральна на 1-2 сотні. Не долараў, рублёў. Амаль 27 гадоў лукашысты сралі ў нашыя галовы і нашыя душы, а цяпер серуць яшчэ і ў нашыя гаманцы. А мне вось цікава, а можна, да прыкладу, прыйсці на тую ж пошту і насраць каля касы? Ну і вось хай бяруць, колькі ім там трэба на аплату камуналкі, збораў, падаткаў, гэтак далей. Можна? І яшчэ цікава, а вось гаўнюкам у пагонах таксама заробкі будуць выдаваць гаўном за тое, што хапаюць і б'юць мірных людзей. Атрымай шуфлю гаўна, вось табе яшчэ савок прэміяльны. Ну а што? Гаўно да гаўна. Ну і заробкі дэпутатам, розным ідэолагам і чыноўнікам, фальсіфікатарам з выбарчых камісіяў, урэшце галоўнаму калгасніку краіны. Ім усім заробкі чым плаціць? Ці хопіць на ўсіх лукашыстаў гаўна? Ці не станецца яно таксама неўзабаве дэфіцытам? Ёсць выйсце, асуджэнне і люстрацыя ўсёй лукашысцкай сістэмы, усіх злачынцаў у турму. Вось там хай і сядзяць каля парашы. Якраз атрымаюць усё тое, што заслужылі, і ўсё тое, што зарабілі. Ну і па скрыптум. Памятаю, у спрэчках з беларускамоўнымі наконт патрэбы адраджэння роднай мовы лукашысты заўжды любілі паўтараць свой галоўны аргумент. Маўляў, ну а што вашая мова? Ці ж яна накорміць? Ці намажаш яе на хлеб, вашу беларускую мову? Ну окей. А Лукашенко, ностальгія па СССР, саюзная з Расіяй дзяржава, шмат каго накармілі. І чым? Гаўном?